Вітаю гаспадарства. Зараз на накірунку, таму умовы для того, каб здымаць ролики не вельмі добрыя, але як ёсць. Сёння мы з вами паразмаўляем наконт маёй паездкі ў Еўрапарламент, і я хочу справаздачыцца. Пачну з таго, што я бы туды не паехаў, каб пра мяне, пра каманду не пачулі, не зацікавіліся пасля выступу ў сейме Літвы у Вільні. Гэтае відэа ёсць на маім канале, можаце праглядзець і пішыце каментары. Дык вось, калі мы запрапанавалі ў Літве, а менавіта мы запрапанавалі некалькі праектаў, нас пачулі і запрасілі ў Еўрапарламент. Я раблю такія высновы, што проста еўрапейцам, палітыкам надакучыў пусты бубнёж ад офіса, што дайце нам грошаў і мы ўсім дапаможам. Ну, я такія наратывы чуў асабіста, што вось калі нам дадуць грошы, мы як дапаможам добраахвотнікам, як паможам палітвязням. Ось, ну, а ўсё ж таку, а дзе там пра Беларусь, дзе там пра вызваленне? Я канкрэтна ехаў з прапазіцыяй, з прапановай аб прызнанні факта інтэрвенцыі Расійскай Федэрацыі ў Рэспубліку Беларусь. Што нам гэта дае? Зноўку я казаў на сваім канале, што адкрываюцца велізарныя магчымасці, калі мы ўсё ж таку разам давядзем статус Беларусі. Бо нават у Верховнай Радзе Украіны ёсць два законапраекта: як Беларусь акупаваная або як Беларусь саагрэсар. Ось, я не разумею, чаму офісы спрабую просто не казаць матам, не зацікаўлены ў такіх праектах. Глядзіце, калі ехаў у Брюссель, мяне ўжо папярэдзілі, што некі франак, вячорка, напісаў у Еўрапарламент і сказаў, што едзе да вас дэлегацыя, гэта страшныя людзі, не камунікуйце з імі. Асабіста Лахвіч, ну, пачаму я звярнуў на гэта увагу, і Міхаіл Кучараў. Да, гэта той чалавек, Міхаіл Кучараў, які папрасіў офіс Ціханаўскай называць рэчы сваімі імёнамі, а менавіта Расею ворагам. Ну, і мы памятаем адказ. Почему мы обходим вокруг да около, а не можем заявить, что Россия – это наш враг, что Лукашенко и Путин – террористы, и работать дальше? Потому что наш враг не Россия. Потому что наш враг – те преступники, которые захватили власть. Дык вось, разумеючы тое, што адбываецца, ну, вось проста калі табе кажуць, што, бачыце, тут вашыя паплечнікі, саюзнікі, апазіцыя, яны вось кажуць, што вы не вельмі добрыя. А чаму так? Для мяне ёсць толькі два варыянты. Першы, як кажа дзед Зенон, гэта агентура, да? Можа, яны супрацоўнічаюць і зацягваюць вось гэтую барацьбу у хрен пойми што. Там пра Беларусь не мае, там ёсць толькі пра добрае жыццё на грантах. Або яны хвалююцца страціць вось гэтае карыта фінансавання. Ёсць толькі мы, і мы будзем побач з гэтым карытам. Нічога не нагадвае, можа, нейкую такую лукашысцкую сістэму ў Беларусі. Добра, ведаеце, нас запрасілі, таму што ў нас ёсць праекты, таму што мы не проста балаболы, таму што мы працуем і паказваем сваю працу. Прычым без фінансавання, і гэта вельмі цяжка. Мне ввогуле, каб туды даехаць, я папрасіў пазычыць мне Сашко Балаганаву 10 000 гривень на квіткі. Ну, нам потым павярнуць, але тым не менш мне трэба было ехаць, і вось у мяне не было мажлівасці. Сашко, дзякуй, хорошых людзей больше. Вось. Па-другое, мне трэба было патлумачыць свайму кіраўніцтву, а я ўжо на кантракце, військоваму кіраўніцтву, сваім камандзірам, што наколькі гэта важна, што мая апазіцыя, вось гэтыя офісы, там, я калі-небудзь скажу, у офісы, яны, ну, проста не зацікаўлены вызваленнем Беларусі, таму, прабачце, ну, вось, давайте я съезжу, я павярнуся, і мы адразу пачнем там працаваць все, што заўгодна. Ось, дарэчы, узгадаў сваю часціну, гэта 125-я акрэма важкамеханізаваная брыгада. Спадарства, набіраем людзей на розныя вакансіі, ёсць тылавыя, як рамонтнікі, тэхнікі, танкі, БМПхі там і так далей. Ну, гэта там, дзе не моцна страляюць, але ёсць і артылерыя, мінамётка, БПЛА, медыкі, таму, калі ласка, далучайцесь. 125-я акрэма важкамеханізаваная брыгада, ТУР, якая ўваходзіць у 3-й армейскі корпус.
Дык вось, адпусцілі мяне, паехаў, паразмаўляў. Ну і давайте ўжо, напэўна, падыходзіць да вынікаў. Ну, што вы там панаразмаўлялі, не проста ж там палаецца на Ціхановскую. Дарэчы, палаецца на Ціхановскую. Недаўна ў каментарах пару дзён таму мне напісаў Сергей Пелеса, гэта даволі вядомы корэспандэнт Белсату. Ён напісаў, навошта так далёка было ехаць, каб палаецца на Ціхановскую. Сергей, мы з вами адзін аднаго ведаем. Я бачу ўзровень у вашай кампетэнтнасці, але вось, ну, тут гэта проста нейкі гамон. Вас не цікавіць тыя наратывы, якія я вёз туды, тыя праекты, вас цікавіць, чаму я ўзгадаў Ціхановскую не ў добрым ключы. Ну, таму што гэта ваша гаспадыня, а я чалавек вольны. І я за Беларусь, пра Беларусь, а не пра гранты і фінансаванне. Дарэчы, я не хочу з вами лаяцца. Калі у вас ёсць мажлівасць запрасіць мяне на ваш ресурс, то, калі ласка, запрашайце, я адкажу на ўсе пытанні. Раскажу, як што і навошта мы гэта ўсё робім. Спадарства, пра інтэрвенцыю можна пабачыць на маім канале. Ось, пра праекты не так даўно я здымаў ролик з Хелен Мінскай, яна таксама тлумачыць багата што. Можаце вось гэта ўсё паўзгадваць. Дык усё ж таку пра саму паездку, чаго мы дабіліся. Глядзіце, першае, раз нас пачулі ў Вільні і запрасілі да Брюсселя, гэта ўжо аб чымсьці кажа. Я можу фантазіраваць рознае, але факт застаецца фактам, што з намі камунікуюць, з намі размаўляюць. Другое, нас узяла на аловак камісія Еўрапарламента, а я вам патлумачу гэта так. Гэта тыя людзі, якія сочаць за працай дэпутатаў Еўрапарламента. З кім камунікуюць, якія праекты і так далее. Тобто мы зараз ужо на ўзроўні таго, што нас разглядаюць, нашыя праекты разбіраюць, і мы пабачым, чым гэта скончыцца. Я скажу толькі ад сябе, што буду ісці до конца. Я не бачу перспектываў у офісаў, да, і таму я гэтым сам займаюсь нават тады, калі я ўжо на кантракце. Нагадваю, 125-ка набірае людзей. Вось, таму праца зроблена, нас пачулі, я думаю, што ўсё ў нас атрымаецца. Просто вось не ведаю, наступным разам паеду я ці не, бо ўсё ж таку навошта я тады на кантракт пайшоў, калі буду вось так часта ездзіць. Але думаю, што мы зладзім круглы стол у Киеве з дэпутатамі Верховнай Рады і паразмаўляем, таму што, ну, цікава, чаму это пані Святлана не прыехала ў Киев. Можа, таму што, ну, людзям не цікава яе балабольства, што яны могуць запрапанаваць. Мы такія бедныя і нешчасныя, але ў нас ёсць добраахвотнікі, яны ж ваююць за вас. Вот там у нас ёсць волонтери організації, які так само ж з вами тут вам допомагають. Так а ви яким боком, пробачте? Ну, їм просто немає що запропонувати українському боку. Український бок, він не любить пропиздеть. Во Україні йде війна, і тут все добре розуміють. Тому треба конкретика. Ось, робіть висновки самі, чому поїхали, не поїхали. Мені в шістко єдно, як кажуть брати-поляки. Працюємо, йдемо у розных накірунках, палітычны, військовы і так далее. Бо Беларусь павінна быць вольная. Яшчэ такі момант. Да нас пасля выступу падышоў адзін з прадстаўнікоў, я не ведаю, арганізацыя, это не важна, грантадаўцы, донары. Ось, і запрапанавалі дапамогу, кажуць, ну, калі вам там складана, вы можете до нас звярнуцца. Ну, глядзіце, фінансаванне гэта добра, але я лічу, што ідэя не прадаецца. Таму, калі гэтыя грошы будуць на станаўленне дэмакратызацыі Беларусі, там, на працу каманды, на працяг наратываў там, і так далее, і мы нікому нічога не вінны, то гэта добра. Але калі гэта будзе як у офіса, що вось на гэтую тэму казаць нельга, вось тут это, то я пад чужую дудку плясаць не буду. Вон, мне трэба было просто ўвечары Балаганову напісаць, Сашко, дзякуй табе вялікі. І ўвечары ён мне просто скінуў кошты. Хаця мы з ім бачылись 3-4 разы. І вось яна салідарнасць, як яна працуе. Вось, таму поспех ёсць, дэпутаты з намі камунікуюць, яны нас папярэджваюць наконт таго, што пра вас тут піздзят ртамі.
гэтыя офісныя, якія только што спердолілі з Літвы. Можа, просто что-то там не ўжылись, можа, просто ўжо ўсіх заебала іх, ну, аморфнасць гэтая. Камісія паставіла на аловак, што будуць разглядаць нашы праекты, якія мы прывезлі. Грантадаўцы самі зацікавіліся дэмакратызацыяй і новай Беларусі, ну, калі так можна казаць. У нас Беларусь адна, не новая, не старая, яна ў нас адна. Вось, таму я думаю, што гэтага пакуль дастатня. Працягваем працаваць ва ўсіх накірунках, гатовы для камунікацыі з усімі. Калі ласка, запрашайце Белсаты, там яшчэ, вось, дарэчы, до Лукашука звярнусь, бо гэты чалавек мне ніколі яшчэ не адмаўлял у інтэрв'ю, і я думаю, праз Zoom, просто я ўжо ва ўкраіне, мы знойдзем агульную мову. Вось, што, падпісвайцесь на канал, калі, Лахвіш, я маю на ўвазе, калі вам гэта бяспечна, пішыце каментары і да перамогі разам. Я за гарызанталь. Мне не трэба вертыкаль, мы адно ўжо прайшлі. Камунікацыя павінна быць сярод народа. І калі у вас ёсць што сказаць, я можу гэта агучыць. Ось, як, напрыклад, мы рабілі інтэрв'ю з Пал Палычам Латушкам. Большая колькасць пытанняў была не ад мяне, а ад народа. Вось, таму ўсё ў нас атрымаецца на пазітыве. Да, вайна ідзе, да, страшна, да, цяжка. У Беларусі сядзяць палітвязні, ідзе нейкі гандаль, мы на гэта паўплываць пакуль не можам, але мы ёсць. І мы ўсё зробім дзеля таго, каб Беларусь была шчаслівай, бо нам ёсць за што змагацца. У нас ёсць будучыня. Ну, у адрозненні ад тых, якія напалі на Украіну, якія за пачку пельменяў гатовы легче ў пакет або у чарназём Донбаса. Все у нас атрымаецца, спадарства. Я веру ў гэта, і таму я гэтым і займаюсь. Усіх абняў, калі ласка, пішыце, што думаеце, і да перамогі разам. Слава Украіне! Жыве Беларусь! Спадарства, забыўся сказаць, дадаю. Дзякуй кожнаму, хто падпісаў мой праект аб інтэрвенцыі. Простыя беларусы, і вас так багата, і гэта дыаспара Фінляндыі, гэта дыаспара Чэхіі, Літвы, Польшчы, Ангельшчыны, усіх не згадаю, але гэта насамрэч падказвае нам тое, што я не адзін, каманда, ну, мы не адні, мы разам, і мы зацікаўлены ў вызваленні Беларусі. Таму ўсім дзякуй, і хутка з'явіцца ўжо ў электронным выглядзе петыцыя, якую можна будзе падпісаць. Таму працуем.